кажуць, поўнач, як настане і сяло засне, адбываецца гулянне, як здаўна ў карчме. Чэрці, ведзьмы, ваўкалакі сходзяцца гуляць. На стол з'явяцца прысмакі, музыка чуваць. Гэта радкі Янкі Купалы, які заспеў цені старой мінуўшчыны нашага краю. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра карчму. Магічнае месца, адкуль нашыя продкі выпраўляліся ў падарожжа ці на вайну, дзе можна было здабыць сяброў ці ворагаў, выпіць, адпачыць, урэшце праматаць усё майно ці нават сваю душу. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска, гэта ж не цяжка. Будзе дарога, будзе і карчма, а наш край увесь працяты трактамі і гасцінцамі. Там корчмы і будаваліся, на раздарожжах, каля мытняў, мастоў ды млыноў, у гарадах і мястэчках каля рынкаў. Карчма – гэта цэлы комплекс, каб паспаць, пад'есці, адпачыць, нешта набыць, памяняць коняў. Канешне, месца сустрэчаў, але пра гэта пазней. Шынок – толькі частка карчмы, там, дзе п'юць ды гуляюць. Побач стайні для коняў. Некаторыя там і спалі, асабліва, як баішся, што цябе абкрадуць, то і спіш на сваім возе. Асобна пакоі для пастаяльцаў, больш ці менш люксовыя. Недзе і на лаве спалі, а недзе будзе добрая мэбля, куфары, шафы, крэслы, бялізна. Побач мог быць бровар, пякарня, а на падворку калодзеж з журавом. У дакументах нават 16 стагоддзя мы чытаем пра шалёную лічбу корчмаў. У Браславе 40 корчмаў на 50 дамоў. Ну проста Лас-Вегас. У Друі кожны трэці дом – гэта карчма. У Косаве былі такія дзве вуліцы, на адной 7 корчмаў, на іншай 19. Чаму так? Бо выгодна. Ды і карчма магла быць звыклай хатай, прыстасаванай пад заездны двор. А там глінабітная падлога, саламяны дах, усё бюджэтна. Сам гаспадар жыве тут жа, каб далёка не хадзіць. Ужо ў часы сасаў у 18 стагоддзі з'яўляюцца аўстэрыі на прускі манер. Тое самае, але часцей мураваны, больш вялікі будынак. Зрэштай, калі едзеш далёкай дарогай ды ў непагадзь, якая табе да чорта розніца, дзе спаць? Абы не ў чыстым полі. Этнограф Павел Шейн вельмі маляўніча апісаў карчму, а яе ўнутраны свет мала змяніўся праз стагоддзі. Пасля абедні дзесятак саней пад'язджаюць да карчмы, і дзесяткі пешаходаў разам з прыезджымі уліваюцца ў яе абагрэцца. На вялікія святы ў карчму ішлі ўсе ад малога да вялікага. У хатах заставаліся толькі старыя, нават 5гадовых дзяцей бацькі бралі з сабой. Старыя і наогул жанатыя звычайна садзіліся за сталы, пілі гарэлку і піва, закусвалі мясам і каўбасой. А моладзь, блазнота, стаяла пры парозе, нашэптваючы нешта адзін адному на вуха, абдымалася. Корчмы былі важным месцам камунікацыі. Шляхта, сяляне, мешчане, жыды, папы, ксяндзы, манахі – усе сустракаліся тут. Неважна, ці карчма была дзяржаўная, прыватная, ці яе трымаў праваслаўны ці юдэй. Ну, а дзе яшчэ людзям сустрэцца? А вось сам шляхціц трымаць карчму не мог, бо гэта не яго род заняткаў. Паглядзіце відэа, адкуль у шляхты грошай, зразумееце чаму. А вось здаваць у арэнду карчму ці зямлю, на якой яна стаіць, запраста. У корчмах можна было пачуць не толькі байкі, але і скрыпцы, бубны, ліру. Вялікая бяда для маладой дзеўкі, калі яе не пускаюць у карчму бацькі, бо там жа і хлопцы, і танцы. Дарэчы, для шляхцянкі, замужняй ці ўдавы, не было ніякай праблемы адной паехаць у карчму ды гуляць да ранку. Ну а што? У карчме купцы дамаўляліся пра грашовыя справы. Там жа і абмывалі. Ну і, канешне, трэба быць пільным. Могуць абакрасці, а могуць выцягнуць з цябе п'янога важную інфармацыю, калі вязеш лісты, дакументы ці сам ты канфедэрат альбо паўстанец. У добрыя часы у корчмах пілі мёд ды піва. Пасля ўжо з канца 17 стагоддзя перамагла гарэлка. Чаму так, я казаў у асобным відэа. Пішуць, што ў 19 стагоддзі праз корчмы землеўласнік мог атрымліваць да паловы даходу, бо туды ішла гарэлка, зробленая на яго вінакурнях.
Співаліся і дзяржаўныя, і панскія сяляне. Ну, а якая яшчэ радасць у жыцці? Тут селянін бедаваў, плакаў ці радаваўся заробленай капейцы. Самі ж корчмы часта трымалі жыды. Вось вам гатовы сацыяльны канфлікт. Адныя п'юць, іншыя зарабляюць. Адсюль фальклор. Да касцёла дарога крывая, да карчмы простая. Бяжыць, як шавец да карчмы. Вобраз карчмара быў міфалагізаваны. Гэта чароўная прафесія, як каваль, млынар ці поп. Бо карчмар, вядома, знаецца з чортам, інакш скулю яго грошы ды ўлада над людзьмі. Ды і п'юць калі. Ад вечару да ранку, у час, калі гуляе нячыстая сіла. Верылі, што жыд карчмар вышуквае вяроўку, на якой павесілі чалавека. Рэжа яе ды настойвае гарэлку на тых ласкутках. І таму, як людзі дружна бягуць глядзець, як каго вешаюць, таксама і да карчмы. Было і такое павер'е, маўляў, жыды некалі жылі ў пекле, але за бутэльку гарэлкі выбраліся адтуль ды рассяліліся па зямлі. А тое, што карчмар мяшае гарэлку вадой ці якім дурманам, дык ніхто нават не сумняваўся. У царскі час стопка гарэлкі з гурком ці квасам, каб запіць, каштавала 3 капейкі. Як не маеш, цягні курыцу з сабой, дамовішся. Даходзіла да таго, што карчмар выкупаў у селяніна яшчэ не вырашчаны ўраджай, ды яшчэ не гатовую пражу, а заплоціць гарэлкай. Ну і як тут жыць? Гэта ўсё вельмі не падабалася расійскім уладам, але не таму, што сяляне співаліся, а таму, што спойваць іх мела ўжо расійская дзяржава і кожную капейку класці сабе ў кішэнь. Дэпрэсіўную правінцыйную карчму сярэдзіны 19 стагоддзя апісаў Павел Шпілеўскі. Гэта не пра тое, што ўсе корчмы так выглядалі, а пра тое, што такога было шмат. Перакажу сваімі словамі. Вялізны, змрочны пакой без падлогі. Дакладней, падлога там некалі была, але часткова выгніла, часткова зарасла тоўстым слоем бруду, які стаптаўся ў пагоркі і раўніны. Пасярэдзіне доўгі стол увесь у зарубках, побач масіўныя лавы, прымацаваныя да сценаў. Не ведаю, можа, каб не лупілі адно аднаго гэтымі лавамі. Сцены не тынкаваныя, замест тынку слой сажы і дыму ад печкі. Тут жа і кураць без перапынку. Што рабіць? Тут жа і печ, дзе ўвесь час гарыць агонь. Ля вагню нехта там грэецца, нават улетку. Па сценах вісіць усялякае рознае, а ўначы там, як на жэрдках, сядзяць куры. Дзеці жуюць цыбулю, там-сям ходзяць каты, сабакі, але гэта бедная карчма, дзе не будзе нават ложку. На табе куль саломы ды спі. Здаецца, ну што там у той карчме апроч бруду і сажы на сценах? О, апроч сажы па сценах былі яшчэ і цені мінулага. Бо тут некалі сустракалася шляхта, казачыя палкоўнікі, вандроўныя манахі, а паўстанцы, апранутыя беднымі сялянамі, адпусціўшы доўгія борады, перадавалі адно аднаму таемныя лісты, хаваючы пад шэрымі світкамі зброю. Гэта быў дух часу і частка нашага гістарычнага ландшафта. Таму Янка Купала, з якога мы пачалі, і пісаў пра карчму настальгічна. Ля дарогі, ля далёкай, каля крыжавой, спіць карчма там адзінока, з злупленай страхой. Аб мінуўшай славе, дзівах, як была б яна, аб дзяньках былых шчаслівых думае яна. Кажуць, што архетыпічнае месца, дзе ўсё адбываецца ў класічнай амерыканскай літаратуры ці кіно, гэта гатэль. У брытанскай марскі порт ці карабель. У французскай кавярня ці ложак. А ў нас? Канешне, карчма, бо гэта і гатэль, і кавярня, і ложак, і порт. Спадзяюся, мяне пачуюць беларускія літаратары, сцэнарысты і рэжысёры. Не ў партызанскім лесе, не ў цукровым заводзе, не ў шэрым пад'ездзе маюць пачынацца нашы апавяданні і фільмы, а ў карчме. Як думаеце? Пішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!